апозіцыя БНФ прапанавала КГБ перайменаваць, што тады сказалі, што з гэтай назвай звязана вельмі шмат добрых успамінаў. Ну вось гэты добрыя ўспаміны сёння нам вяртаюцца. Юрась, так а як мы можам падтрымліваць беларускую нацыянальную ідэю, калі мы габрэі? Я сказаў, што у кожнага нармальнага беларуса павінна быць карта паляка і пашпарт Ізраіля, і гэтым я іх купіў. Давайте мы згадзімся на тым, што мы не згаджаемся. Let we agree that we disagree. Калі няма павагі да прыватнай уласнасці, то пра якую мы ўвогуле справядлівасць гаворым, калі можна прыйсці і забраць? За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і не пабаюся гэтага слова намацваць гэтую ідэю мы сёння будзем з маім госцем, які, ну фактычна можна сказаць, адмыслова прыляцеў з ЗША на запіс гэтай праграмы. Ну па ходу вырашыць яшчэ пару там дробных розных справаў, але будзем з маім гостем, былым палітвязнем, адвакатам, палітычным і грамадскім актывістам Юрасём Зянковічам. Прывітанне, спадар Юрась. Вітаю, спадар Зміцер, дзякую за запрашэнне памацаць нашу беларускую нацыянальную ідэю. Но мацаць гэта, ў прынцыпе, буду, можа быць, я тое, што вы нам прапануеце. Прадукт ад вот Юрася Зянковіча, ну я спадзяюся, што атрымаецца, бо я перакананы у чалавека, які даўно у гэтай, як это кажуць, движуще, у гэтым беларускім накірунку, палітычным, грамадскім, даўно не одно десятигоддзе, калі я не памыляюся. Ну, так, прыкідываючы, мама, з 1995 года уже. Ну, вось. Але, калі мы вернемся до 95 года, да прыкладу, скажите, вот таго маладога юнака Юрася Зянковіча, што прымусіла, што падштурхнула стаць на гэтую склізкую сцяжынку беларускасці, там, пошукаў нейкай, там, я не ведаю, чаго? Вот за чым вы прыйшлі, пайшоўшы ў палітыку, прычым вось па гэтым беларуса некім арыентаваным шляху, бо вы ж былі сябрам БНФ? Ну, сябрам БНФ фармальна стал з 1999 года, а в 95 годзе гэта было элементарны пошук справядлівасці, бо згадайма вясна 95 года, гэта разгон і дэпутатаў, збіццё дэпутатаў Верховного Совета, гэта рэферэндум супраць нашай нацыянальнай сімволікі, супраць нашай нацыянальнай мовы, і все гэты падзеі, безумоўна, прымусілі мяне, тады яшчэ, колькі мне, 17 гадоў было, 18 яшчэ не исполнілася, далучыцца да нацыянальнага руху і да абароны нацыянальнай каштоўнасцяў. Але чаму вам тады, хлопцу савецкаму, які выхоўваўся ў савецкай школе, нейкія вот это нацыянальныя каштоўнасці былі блізкія? Адкуль гэта ўзялося? Ну, я б не сказал, что я выхоўваўся ў савецкай школе, все ж таки апошнія 4 гады я уже вучыўся ў незалежнай Беларусі і адношуся да таго пакалення, якое мела шчасце вывучаць гісторыю, нармальную гісторыю, нашу нацыянальную гісторыю, а не прэпараваную савецкім ці лукашыцкім парадкам. І, мабыць, вось гэта і паўплывала ў першую чаргу. Гэта менавіта вось настаўнікі в школе, настаўніцы моей беларускай мовы і настаўніцы гісторыі паўплывалі на гэта. Мне просто вось цікава правесці паралелі з нашым цяперашнім часам і сказаць, вот вы калі прыйшлі да вас з боку тых, хто ўжо, ну, не один год у гэтым беларускім руху, можа быць, тыя людзі, якія былі падвижнікамі, дысідэнтамі, ці як іх назваць яшчэ там у 80-е гады, яны не ставіліся да вас так: ну шо, неафіт прыблуда тут к нам прыйшоў, вот дзе ты быў 8 год, ну я умоўна кажу, пакуль мы там вот раней змагаліся за беларускасць, а дзе ты быў да гэтага часу? Ну, 17-гадоваму юнаку цяжка было прад'явіць такі аргумент. Знаете, сёння гэта не аргумент, калі прыгадваюць там юнакам, падлеткам, якія прачнуліся умоўна ў 20-м годзе, прыгадваюць: а дзе ты быў у 96-м годзе? Кажа, я яшчэ ў дзецкі сад хадзіў. Зміцер, я тут прыгадаю такі гістарычны анекдот, калі на сустрэчы з Януном Пазняком на перадвыбарчай адзін з ветэранаў з такімі трасушымися рукамі задаў пытанне: а где вы были в 41-м, когда немецкие танки рвались к Москве? На что Зенон Станиславович ему не меньше аргументованно сказал, что як только в 44-м году народился, сразу вступил в полицию. Так что тут прыклада такая самая ситуация. Ну, але скажите, наколькі ўсё ж таки, ну,
дакладней, чаму атрымалася ці не атрымалася вось тая хваля беларусізацыі, якая пачалася напрыканцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, чаму не склалася, чаму не атрымалася захапіць беларусаў шырака? Я вельмі доўга думаў над гэтым пытаннем і прыйшоў да такой высновы, што гэта далёка не першы раз уже, калі беларусы робяць адну і тую самую памылку. Першы раз это был 18-19 год, другі раз будзе да ночы будзе узгадана падчас нямецкай акупацыі, і трэці раз гэта канец 80-х, пачатак 90-х, калі да ўлады ці да ўлады, можна сказаць, Беларусі прыходзіла нацыянальна-культурная інтэлігенцыя, і замест того, каб будаваць дзяржаўныя структуры, дзяржаўная структура — это першую чаргу войска, это паліцыя, гэта сістэма дзяржаўнай улады, яны пачыналі адразу з таго, што ім было блізка. Беларуская школа, беларуская культура. Цяжка будаваць падмурак, пачынаючы са школы і культуры, хаця, безумоўна, это важна, не маючы за сабой моцы дзяржаўнага апарата. І таму мне здаецца, што якраз і гэта і былі тры памылкі, в выніку чаго беларускае адраджэнне зацягнулася больш чым на 100 гадоў. І сёння мы зноў сутыкаемся з тым самым, што трэба все ж таки пачынаць не з мовы, з культуры, не адмаўляючы важнасць гэтага, а менавіта з дзяржаўнага будаўніцтва. І як бы там ни было, якая б у нас дзяржава Рэспубліка Беларусь сёння не была, але яна у нас ёсць. І ёсць все ж таки надзея, што калі улада законная у Беларусі адновіцца, тады у нас уже ёсць той дзяржаўны механізм. Добры ці кепскі, але ён ёсць. І тую ж нацыянальную школу, нацыянальную культуру можна будаваць ужо сілы дзяржаўнай улады, а не на энтузіязме, як гэта было ў 3 мінулых ітэрацыі. І мне здаецца, што менавіта ў гэтым і была тая памылка, уже не кажучы пра все астатнія памылкі, напрыклад, тая ж Беларуская Народная Рэспубліка, яна выбрала сабе неправільного саюзніка, кайзераўскую Нямецчыну. БЦР ў часы нямецкай акупацыі таксама сабе выбрал неправільного саюзніка, гітлераўскую Нямецчыну. Вось, дзякаваць Богу, пачатку 90-х мы не зрабілі такой памылкі, мы, в прынцыпе, адразу арыентаваліся на захад і на еўраатлантычныя каштоўнасці, але не склаліся іншыя абставіны таксама. І нам трэба рабіць сур'ёзную працу над памылкамі, і каб гэтай памылкі зноў не паўтарыць. Вось давайте пра іншыя абставіны мы паговорым. Калі ўсё ж таки аналізаваць, прыняць ваш тэзіс пра галоўныя памылкі, якія былі зроблены, то есть не пабудова там дзяржаўных структураў, кшталту войска, сілавых структураў, ўсё астатніх інстытуцый, то глядзіце, калі ўсё ж таки Беларусь зараз атрымала сваю незалежнасць з гэтага і пачалі, прычым пачалі менавіта беларусаарыентавана будаваць вось гэтыя структуры. Можна ўзгадаць згуртаванне беларускіх вайскоўцаў, армія, але яшчэ і па-беларуску. Можам прыгадаць генерала Захаранку, міліцыя, прычым беларусацэнтрычная. Можна быў БНФ, былі гэтыя таксама галоўная там мова, адраджэнне культуры, там гісторыі, былі гэтыя шляхі, але і гэта ішло паралельна. Але ўсё адно не атрымалася. Справа ў тым, што гэта ішло паралельна на суперак носьбітам беларускай нацыянальнай ідэі. Давайте ўсё ж таки гаварыць шчыра, што армія беларуская нам в 91-м годзе дасталася савецкая, КГБ нам дасталося савецкае. Калі вы згадаеце тыя ж дэбаты ў Верхоўным Савеце, калі апазіцыя БНФ прапанавала КГБ перайменаваць, што тады сказалі, што з гэтай назвай звязана вельмі шмат добрых успамінаў. Вось гэты добрыя ўспаміны сёння нам вяртаюцца. Міліцыя у нас нават не спадобіліся перайменаваць в паліцыю нормально, то есть это зноў-таки савецкая. І нягледзячы на тое, што былі асобныя дзеячы, як тое ж беларускае згуртаванне вайскоўцаў, это все ж таки грамадская арганізацыя, гэта не дзяржаўны орган. Генерал Захаранка, пры ўсёй павазе да яго, але он таксама быў выхадцам савецкай міліцыі. Калі ўжо на тое гаварыць, то давайте згадаем першого генерального прокурора Рэспублікі Беларусь Ігнатовіча, які быў сябрам БНФ. І, мабыць, гэта адзін і сапраўды нацыянальна арыентаваны з дзеячоў, які свядома працягваў палітычную лінію, умоўно скажем, нацыяналістаў, але падкрэсліваю, што в нашым кантэксце мы маем на ўвазе па-за словом нацыяналізм добрае значэнне этого слова, а не тое, што і нам прыпісваюць блізка да нацызму. Не, гэта нацыяналізм для мяне гэта в першую чаргу стаўленне на першае месца інтарэсу сваёй нацыі, а не іншых нацыяў. Але тая ж самая савецкае войска,
савецкая міліцыя, пэўная савецкая ментальнасць у чыноўнікаў і дзяржслужбоўцаў дасталіся ў спадчыну і краінам Балтыі, Літве, Латвіі, Эстоніі. Можна прынцыповае адрозненне. Яны стварылі, яны все ж таки развіталіся з савецкай арміяй, яны прымусілі ее вывесці, абудавалі с нуля сваю ўласную армію. Вот і я про тое, што можна прыгадаць сюды і Польшчу таксама. Яна не ўваходзіла ў Савецкі Саюз, але ўсё адно яна как бы варшаўская дамова пад савецкай акупацыяй пабудавалася за часы этой акупацыі савецкае войска і савецкія сілавыя структуры. Камуністычныя, да, правильно. Але яны здолелі перафармаваць гэтае ўсё і зрабіць, а беларусы не. Чаму? Можа, ім не блізкая ідэя нейкая нацыянальнага? Якраз мы зараз знаходзімся ў становішчы Польшчы 1086-87 года, калі ёсць фармальная незалежнасць, хай сабе, калі ёсць фармальна незалежнае войска, фармальна незалежныя сілавыя структуры, і калі ў нас здарыцца наш 89 год, мы можам зрабіць тое самае, што палякі зрабілі. Мы можам зрабіць люстрацыю найбольш адыёзных персонажаў, пакінуць асноўны касцяк і будаваць далей уже на новых падставах это войска. В 91 годзе у нас была прынцыпова іншая сітуацыя. У нас было савецкае войска, это не было беларускае войска. Беларускае войска калісьці спрабавалі пры Сталіне стварыць фармальна ў 46 годзе, але нават да стварэння не дайшло. Войска беларуска-савецкай сацыялістычнай рэспублікі выніку закінулі гэтую ідэю. І гэта все ж таки это была частка савецкай арміі, і давайте гаварыць шчыра, што генералы, афіцеры, яны былі выхадцамі з савецкіх вучэльняў вайсковых, і яны неслі савецкую школу, савецкі погляд і палітычны, і стратэгічны, і тактычны, і гэта было кров ад крові савецкая структура. Згадайма тую ж Украіну, якая на пачатку 90-х праводзіла дастаткова жорсткую чыстку сваёй арміі, задаючы одно пытанне: калі будзе вайна з Расіяй, вы будете воевать? І любы афіцер, які адказваў, што не, вы што, это ж брацкі народ для нас, моментальна вылетаў з арміі. В Беларусі такого не было, і гэта было вельмі... Ну, нешта 14 год не вельмі паказаў, што спрацавалі гэтыя чысткі добра. Ну, але уявіце, што было, калі б не было гэтых чыстак, што было ўвогуле. Был бы Крым толькі ўжо ў маштабах всей Украіны, калі армія проста адмовілася ваяваць і склала лапкі. Все ж таки, вяртаючыся да вось гэтай сітуацыі, наколькі беларусы сапраўды гатовыя будаваць нацыянальная сваю дзяржаву, бо по вялікаму-то рахунку гісторыі перамог у гэтым накірунку ў нацыі няма. Ну як это няма? У нас ёсць незалежная Рэспубліка Беларусь. І дарэчы, калі паглядзець на вынікі, якую мы атрымалі насуперак жаданню беларусаў. Так, але прайшло ўжо 5 гадоў, і ўжо вырасла новае пакаленне. І калі паглядзець на дадзены сацыялагічных пытанняў, што незалежна, што нават лукашысцкіх, адзінае, што аб'ядноўвае беларускую нацыю, што і лукашысты, і ябацькі, і БЧБшнікі так званыя, што іх аб'ядноўвае, гэта каштоўнасць незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Гэта тое, в чым мы, як нацыя, адзінае, в чым мы сыходзімся. Все астатняе у нас падзелена вельмі моцна. Але то, што гэта з'яўляецца каштоўнасцю, падзяляюць все. Я думаю, нават Лукашенко падзяляе эту каштоўнасць. Ну, безумоўна, лепей быць першым хлопцам на вёсцы, як кажуць, да? Але давайте тады па-іншаму. Я зараз такую ролю на сябе адваката д'ябала ўзяў, выбачайце, гаспадар адвакат, але, ну добра, незалежнасць – гэта каштоўнасць, якую падзяляюць, ну фактычна, пераважная большасць беларусаў, скажем так. Але у гэтай незалежнай Беларусі якую нацыю мы маем? Якая да гэтага часу спрачаецца, хто яны такія? Беларусы, тутэйшыя, рускія са знакам якасці ці яшчэ што, якія да гэтага часу спрачаюцца, а што там у нас там этой гісторыі, была у нас нейкая гісторыя ці не была, ці ўсё пачынаецца з таго моманту, калі у Белавежскай пушчы першыя партызанка сустрэліся і пайшла беларуская нацыя, мова і ўсё астатняе. Так калі мы тут не вызначыліся, ну да, жывем как бы незалежна, а хто жыве? Зміцер, а калі мы вызначыліся? Мы апошніх 1000 гадоў не можем вызначыцца, хто мы. А вот чаму? На змену полацкаму княству і русінам полацкага княства прыйшлі ліцвіны, на змену ліцвінам прыйшлі палякі, на змену палякам прыйшлі тутэйшы, на змену тутэйшым прыйшлі беларусы, на змену беларусам прыйшлі савецкія беларусы, і гэты працэс працягваецца. То есть беларусы мяняюць сваю назву, мяняюць без вялікіх праблем апошніх 1000 гадоў. І я ў гэтым не бачыў праблему, тым больш, што вось эта канцэпцыя
беларуская нацыя як этнічнай супольнасці, она все ж таки гэта канец 19 стагоддзя. Сёння мы уже в 21 стагоддзі жывем, і гэта все ж таки канцэпцыя нацыі зараз больш як грамадзянская нацыя, то бок любых, хто мае беларускі пашпарт і адчувае сваю прыналежнасць да дзяржавы Беларусь, называецца беларусам, а хто ён там чорны, белы, шэра-бура-малінавы, гэта ўжо не мае значэння, і якую форму яго носа, якую форму чэрап таксама не мае значэння. Я калісьці згадаў улетку 20-го года, дыскутаваў з гэтымі беларускімі бізнесоўцамі, абмяркоўвалі все, што тады адбывалася, шукалі нейкія пункты паразумення, а яны па паходжанню габрэі. Яны гавораць: Юрась, так а як мы можам падтрымліваць беларускую нацыянальную ідэю, калі мы габрэі? Я сказаў, што ў кожнага нармальнага беларуса павінна быць карта паляка і пашпарт Ізраіля, і гэтым я іх купіў. Пасля этого падтрымалі практычна все астатнія ідэі. Ну, ведаеце, як сказаў мне вот у нашай праграме Гена Шульман, які зараз нарэшце такі знаходіцца на сваёй, так сказаць, гістарычнай радзіме, ён сказаў: ты можаш мяне называць як хочаш, беларускі габрэй, габрэйскі беларус, там ці яшчэ як, але беларуская частка — гэта неад'емная частка майго менталітэту, характару, там усяго астатняга. То бок мы как бы так, як это сказаў не адзін раз, дарэчы, чуў, не буду казаць, што хто сказаў канкрэтна, што беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становяцца. Абсолютно так. Як, в прынцыпе, любой іншай сучаснай нацыі людзі становяцца, прычым значнай ступені гэта пытанне асабістага выбару, як той же амерыканскай нацыі, это пытанне асабістага выбару, а не месца нараджэння. То есть гэта і той самай з беларускай нацыі, я таксама гляджу на гэта абсолютно аптымістычна. Памятаючы пачатак нулевых гадоў, дыскусію, просто не называючы імёны, адзін вельмі вядомы беларускі палітык, колішні, сёння на слуху праглядаў спісы удзельнікаў, які згадзіліся, по-моему, запісацца на выбары в ініцыятыўную групу. І кажа, што такое? Калі не расійская нацыянальнасць, так расійскае прозвішча носіць. І гэта яны все падтрымліваюць каго? Падтрымліваюць нацыяналістычны ВНФ. Вось. І, ну, як бы, гэта сапраўды это беларусы по выбору. Можна, конечно, параўноўваць з ЗША, але наколькі, нават калі з улікам таго, што не 19, а 21 стагоддзя на двары, наколькі гэтае параўнанне ўсё ж таки магчымыя, ўсё ж таки там нацыя фармавалася менавіта з такіх вот частак, якіх з'язджаліся ўсе з усіх куткоў свету. На Беларусь сённяшнюю можна как бы пераносіць гэта, неважна хто ты, якога колеру, на якой мове гаворыш, галоўнае, ты как бы падтрымліваеш ідэю незалежнай Беларусі, атрымаеш пашпарт і ўсё. Ну, давайте, калі не падабаецца прыклад Амерыкі, давайте паглядзім на сучасную Еўропу, на тую ж Польшу, дзе мы зараз знаходзімся. Колькі тут панаехавшых в Польше сёння уже з польскімі пашпартамі, а ў Нямецчыне колькі? Там уже далёка тыповы немец уже далёка не белакурыя бесці. Я не пра знешні выгляд, я ўсё ж такі пра вось гэтыя пэўныя, ну назовём гэта так, каштоўнасці нацыянальныя. Это мова, культура, гісторыя. Каб атрымаць пашпарт у Польшчы, у Германії, там у іншай краіне, ты павінен здаць іспыт на веданне гісторыі гэтай краіны. І той самы в Амерыцы. Такі самы іспыт на веданне гісторыі палітычнага ладу Амерыкі. І гэта абсолютно нормально. І я лічу, што Беларусі мы павінны тое самае рабіць. Калі чалавек хоча сябе лічыць беларусам, ну так пакажы, які ты беларус. Што ты ведаеш гісторыю, што ты ведаеш мову, што ты ведаеш наш палітычны лад. І здай іспыт. То есть для любых эмігрантаў гэта в сучасным свеце это нормальны бар'ер. І гэта абсолютно адэкватна спрымаецца абсолютнай большасцю людзей. Але вот менавіта гэтыя пытанні ўсё ж таки там мовы, ну вот нейкай такой нацыянальнай самаідэнтыфікацыі, наколькі яны сёння актуальныя? І як, ну дакладней так, як нам, беларусам, выбудоўваць бачанне вот гэтай лініі паводзінаў ці там фармавання нашай беларускасці? То есть важно, не важно. Гэта вельмі складанае пытанне, і тут ёсць аргументы як в один бок, так і ў другі. Згадаем той же недавнюю свару в інтэрнэце спадара Федуты са спадаром Бяляцкім, калі Бяляцкі на сваім падчас свайго выступу сказаў, што беларускіх выдавецтвах павінны выдавацца кніжкі пераважна на беларускай мове, і тут Федута сказала: а што рабіць, калі я беларускі пісьменнік, калі пішу па-расійску? Мне дзе друкавацца в Москве, што ли? А чаго я павінен в Москве друкавацца? І гэта сапраўды вельмі складанае пытанне. Паглядзіце
тая ж Украіна, калі здарылася бяда, калі прыйшоў 22 год, нават пасля 14 года это было заўважна, што хлопцы, які ірвалі ў сябе на грудзях вышыванкі, яны былі значна горшыя байцы, чым тыя ж расійскамоўныя з усходняй Украіны, якія, ну, можа, яны не так добра і не так гаварылі на салов'іную мовою, але затое яны рвалі акупантаў просто як тузік грэлку на брытанскі сцяг. І тут, сапраўды, это вельмі важнае пытанне. Я думаю, што ніхто нармальны чалавек не спрачаецца з тым, што ў перспектыве Беларусі павінна развівацца в першую чаргу беларуская мова, а на другім месцы уже мова нацыянальных меншасцяў. Але зноўку давайте не ўпадаць в крайнасці, давайте не ламаць людзей праз калена, асабліва тых, хто для каго расійская мова ўсё ж таки уяўляе пэўную каштоўнасць. Не толькі расійская, але это можа быць і польская мова, тая ж той же спадар Пачобут, згадаем, які лідар беларускіх палякаў, для яго польская мова уяўляе каштоўнасць, ёсць літувісы, ёсць украінцы, у нас колькі там, я не памятаю, уже каля сотні нацыянальнасцяў Беларусі жыве, і кожны са сваёй мовай, кожны са сваёй культурай. Просто мы павінны ставіць пытанне ясна. Вось, мне вельмі падабаецца, як это ставіцца в Амерыцы. Гавары як на якой хочаш мове, але дзяржаўная мова у нас ангельская. Вось. І той самы Беларусі. Дома гавары на якой хочаш, але дзяржаўныя службы працуюць на беларускай мове. Падабаецца табе ці не? Але ж вот паглядзіце, пра гэта заўсёды і кажуць, што дзяржаўная мова беларуская, але у ложак лезці ніхто не будзе. Там у ложку з жонкай, там кахайся на якой хочаш мове, там і ўсё астатняе, там, але дзяржаўная мова беларуская. Але ж гэта для беларусаў, ну, как бы непрымальны варыянт. Мы глядзім на прыклад папярэдні, калі беларуская мова была прынята як адзіная дзяржаўная. Потым чамусьці гэта было вырашана, што это БНФ зрабіў. Ну, дакладней, да, хотя это камуністы зрабілі ў Верховным Савеце, але гэта БНФ, ну, бо яны там за беларускую мову тапілі. Гэта Пазняк сказаў, што не гаворыш по-беларуску, чемодан, вакзал, Расія. І для беларусаў да гэтага часу вот гэта прыгадваюць. Пазняк же ж сказаў, што калі не ведаеш беларускай мовы, валі адсюль. Такі шок стаў для беларусаў. Вось гэта. Дмітрий, мне здаецца, мы тут прайграем пэўнай ступені прапагандысцкую барацьбу, потому что калі сядзіш за звычайным чалавекам і разбіраеш, давай разберем факты, як это было, што Пазняк такую ніколі не гаварыў, што закон пра мовы 88 годзе прыняў Верховны Совет 11 склікання, дзе БНФ блізка не было ніякага, што гэты закон был дастаткова мягкі, был пераходны перыяд, былі курсы і все астатняе. То есть калі з людзьмі разбіраеш факты, яны прызнаюць, ну так, сапраўды не так все страшно было. Але калі гэта на працягу апошніх 32 гадоў з экрана льецца все одно і тое ж ад аднаго вусатого персонажа, што гэта все Пазняк у кайзера служыў і кропкай, што ўсё насаджае беларускую мову, а расейцаў хоча расстраляць іх і перавешаць, то гэта вельмі цяжка, што называецца, перабіць. Але гэта сапраўды пытанне прапагандысцкае, і гэта сапраўды пытанне просто таго данесення рэаліяў, сапраўдных рэаліяў, а не хлусні да звычайных беларусаў. Мне здаецца, тут людзі, па маяму досведзе, яны не бачаць гэтым праблему, пры умове, што это будзе мяккая беларусізацыя, а не такая, што з завтрашняго дня все на беларускую мову перайдзеце. То есть вы перакананы ў гэтым. Я да таго, што можа быць, ну, бо на добрую глебу упалі гэтыя прапагандысцкія зерні, на падрыхтаваную на добрую глебу, конечно, асабліва ў 94 годзе, калі народ был голодны і злы, і тут ім яшчэ показалі ворага і патлумачылі, хто гэты вораг. Конечно, народ поверыў, асабліва таму, хто вельмі прыгожа гаварыў і абяцаў шмат всего. Давайте яшчэ раз вернемся да пачатку нашай размовы, дакладней да ваших слоў пра неабходнасць пабудовы менавіта вось таких структур, як сілавых структур, як войска, як там праваахоўныя органы, спецслужбы, ну, нацыянальна арыентаваныя, безумоўна, якім каштоўнасць это свая дзяржава. Але вы зараз кажаце гэта чаму? У нас ёсць магчымасць працаваць сёння на гэтым накірунку? Вы бачыце увогуле магчымасці сёння вярнуць беларусам сабе сваю Беларусь? Што мы падразумеваем пад пытанне вярнуць сабе сваю Беларусь? То есть вернуць Лукашенко, ну, як бы, як его сегодня звергать? То есть силовым методом сумневна гэта карысць, потому что, ну, давайте сыходзіць з рэалій, з того, что адбываецца в нашем регионе. Калі мы паспрабуем силовое рашэнне, мы просто будем вцягнуты як яшчэ один фронт в российско-украинской войне. Это уже будет российско-украинско-белорусская война. Рыхтаваць рэвалюцыю чарговую, каб народ паўстаў, ну, паглядзіце прыклад Ірана.
Вось там народ так паўстаў, што беларусам і не снілася, і што толку 40 тысяч забітых на вуліцах, і рэжым, пакуль яго не ляснуў Трамп, трымаецца нават дагэтуль пасля того, як ляснули. То есть все павінна наспяваць. Ведаеце, я заўсёды згадываю песню Шалкевіча про ягоную старую мать, якая кажа, што аднойчы народ абудзіцца і сам вырашыць эту праблему. Любая сітуацыя павінна наспець. На сёння, відаць, яна яшчэ не наспела. І для беларусаў зараз насамрэч значна больше жупел. Гэта не столькі рэжым, колькі менавіта вцягванне ў вайну, таму што все яны, хай БТ не паказвае, што там адбываецца в Украіне, але все яны маюць магчымасць глядзець YouTube, і все разумеюць, што бачаць гэтыя кадры, бачаць, што адбываецца в Украіне, як падаюць людзям на галаву бомбы, і для беларусаў это реально страшна. Гэта, в принципе, это не толькі для беларусаў, для любого нормального чалавека это страшна. Але, спадар Юрась, наколькі вось гэтыя спадзяванні, што ну яно вот неяк з часам дарасцём, там зразумеем і гэтак далей, наколькі яно ўсё ж таки працуе ў нашым выпадку? Я не буду лезці ў глыбокую гісторыю, спадзяемся, што дарасцем, што паўстанем, што нешта зменіцца, ну як мінімум з паўстання Касцюшкі. Не, давайте не говорить, что дорастем само изменится. Давайте говорить про то, что сегодня лёсы Беларуси вырашаются на полях боев в Украине. И что будет с Республикой Беларусь, ці будзе навогуле незалежнай и сувереннай, значнай ступені, я б сказал, на 90% залежыць ад выніку гэтага супрацьстаяння. То есть, калі падзе Украина, наступная будзе Беларусь. На наступны дзень. Тут нават не сумневаецца. Ніхто не сумнеецца ў гэтым. Калі Украина пераможа, что там будзе в России? Ну, ясно, что Россия это так просто она не выйдзе з этой ситуации, там будут свае вельмі складаныя праблемы і свае працэсы, і галоўнае, каб Беларусь не была в гэта вцягнута. Але для нас гэта будзе чарговы гістарычны шанец, такі як мы мелі в 91-93 годах, і які мы упустили на той час. Это будзе чарговы шанец уцячы ад России на ўсход, на захад, прабачце, уцячы з усходу на захад і стаць нарэшце адной з еўрапейскіх краінаў. І што мы сёння можам гаварыць, это мы можам гаварыць з нашым партнёрам, з той же з Польшчы, з Прыбалтыкі, з Украіны, што без Беларусі няма стабільнасці, няма палітычнай і стратэгічнай стабільнасці в гэтым рэгіёне. Таму што вось гэты беларускі выступ ці беларускі балкон, каму як это падабаецца, гэта заўсёдная пагроза ўсім суседнім краінам. Гэта значыць Літва, Латвія, Эстонія, Польшча, Украіна, гэта як мінімум, а можа быць Чэхія, Словаччына, нават Нямецчына, таму што з гэтай балкону ён проста разрызае вось гэты рэгіён на дзве часткі. І калі Расія тут будзе мець сваю вайсковую прысутнасць, гэта сапраўды стратэгічная пагроза для ўсіх. І калі нашы партнеры на сённяшні дзень гатовыя, хочуць будаваць сваю незалежнасць, хочуць будаваць сваю стабільнасць і бяспеку, яны мусяць вкладацца ў беларускую дэмакратыю, таму што в Украіне вырашаюцца лёсы Беларусі, але таксама лёсы рэгіёна вызначаецца тым, на якім баку будзе Беларусь. Але роля беларусаў ва ўсіх гэтых працэсах, якая вам бачыцца? Роля беларусаў, ну, паслухайце, беларусы воююць в Украіне. Ну, колькі іх воюе? Колькі не ёсць. Колькі не ёсць, я згодны. Колькі людзей прайшло праз гэты фронт, давайте гаварыць ужо, колькі людзей адваявала сваё, хто паранены, хто просто скончыўся кантракт, вярнуўся. То есть гэта людзі, якія атрымалі баявы вопыт. Беларусы, якія в эміграцыі, якія павінны працягваць лабіраваць інтарэсы сваёй краіны, а самае галоўнае будаваць свой асабісты дабрабыт і праз гэта дабрабыт сваёй краіны, тому што як паказвае досвед іншых эміграцыяў з іншых краінаў, значна частка все ж таки вяртаецца на радзіму пасля палітычных зменаў. Не значу, што ўсе, але істотная частка вяртаецца, і гэта тым ліку вяртаюцца навыкі, в тым ліку вяртаецца вопыт, в тым ліку вяртаецца досвед жыцця ў іншай культуры, досвед вядзення бізнеса і рэшты рэшт вяртаецца тым ліку і грошы. То бок, вкладаючись в саміх сябе, мы зараз складаемся ў будучыню, в тым ліку Беларусі. Наколькі ўсё ж такі беларусаў, у якіх вось менавіта гэтая, ну я не ведаю, там ідэнтыфікацыя як беларусаў сваіх, вось это самаўсведамленне сябе беларусам, датычным да этой нацыі, яно сапраўды ёсць, што прымусіць іх вярнуцца. Таму што мы заўважалі, ну, прынамсі, да 20-го года, можа яно потым яшчэ паўторыцца, але да 20-го года беларусы з'язджалі з краіны,
Ну, у 20-м годзе не першая хваля вялікай эміграцыі пачалася. Я уже не прыгадываю там міжваенную, пасля другой сусветнай войны і гэтак далей. Былі і палітычныя эміграцыі і пасля 96-го года, і пасля там 2006 і 10 увесь час была эта эміграцыя. Вот. І адзінкі, я уже не кажу про так званую там працоўную эміграцыю, там калбасную эміграцыю, ўсё астатняе. Хто ехаў за дабрабытам? Людзі з'язджалі, і праз пэўны час беларусы просто знікалі. От поехаў беларус у там США, Канаду, Германію, Аўстралію ці яшчэ куды, праз пэўны час все, беларуса няма. Ёсць новы канадыец, новы амерыканец, новы там немец, умоўна кажучы, і яны не, нічога мы там можа быть з'ездзім раз на год да бацькоў на вёску, хутенька назад, не надо нам гэтага ўсё. Мы не... А куды зараз ехаць? Ну зараз-то не, але патрэба вот это усведамленне ці скажем датычнасць да нацыі, наколькі яна ёсць. Глядзіце, па-першае, што я назіраю, просто нават не пералічваючы імёны, але шмат хто з габрэяў, які з'ехалі в Ізраіль, з беларускага бізнесу, які там з'ехаў на Кіпр, Европы, гэтак далей, з беларускай міграцыі, якая з'ехалі в ЗША, людзі, які сталі на ногі, сталі паспяховымі, так ці інакш, прынамсі до 20-го года шмат хто з іх актыўна інвеставаў у Беларусь. То есть у всіх заўсёды быў свой кавалачак зямлі, ці свой нейкі невялічкі бізнес, і ў мяне таксама так было, свой кавалачак зямлі, свой бізнес Беларусі, і все ж таки мы гэты якар захоўвалі. На выпадак, калі Беларусь все ж таки рушыць у бок цывілізацыі, стане нармальнай прадказальнай краінай, і туды можна будзе вкладацца уже больш сур'ёзна. Таму што, безумоўна, чалавек, які там пражыў 20-30 гадоў в Амерыцы, у якога там уже дом, сям'я, там бізнес, там доходы, ён не кіне все, не паедзе адразу ў Беларусь. Але калі в Беларусі гэта стане эканамічна прывабна, тады ён паступова он будзе перакідваць туды свае капіталы. Гэта зноў-такі прыклад той жа Польшчы паказвае, што пасля 89-го года не все не адразу, але значная частка, асабліва людзей багатых, так ці інакш вкладаліся ў Польшу, а некаторыя перабраліся ў Польшу выніку і засталіся тут. Нават тая ж польская дыяспара, зараз я назіраю, я з імі дастаткова плотна працаваў в Амерыцы, шмат хто на пенсію едзе ў Польшу. Яны праводзяць в тым ліку капітала зароблена там. І я думаю, што гэта тое, што чакае в тым ліку беларусаў. Просто гэта, зноў-такі, это не так, што вось заўтра Лукашэнкі не стала, все дружно падняліся, все раптам паехалі. Не. Чалавек дзеля того, каб пераехаць, ён павінен адчуваць перспектыву этого пераезда. А гэта значыць, там павінна быць нармальная дзяржава, якая не скубе лішнія падаткі, якая не ставіць бізнес на дойку, якая справядліва рассуджае любыя спрэчкі, там побытавыя, бізнесовыя, любыя, якая не прыгнятае, не затыкае рота. То есть, калі гэта все складзецца, то тады людзі пачнуць вкладаць такую краіну. Потому что, як казалі у «Знесеных ветрам», адзін з галоўных герояў, што найбольшыя капіталы зарабляюцца на разбурэнні старога і на пабудове новага. То бок, зараз у нас ідзе этап разбурэння старога, і на гэтым зарабляюць крыху іншыя людзі, а пасля у нас настане этап пабудовы новага. І на гэтым сапраўды людзі спрытныя, спраўныя, яны могуць зарабіць вялікія капіталы, і гэта стварае перспектыву для вяртання. То бок эміграцыя, яна з аднаго боку пагроза, калі гэта такая вялікая эміграцыя, а з другого боку это шанец. Безумоўна, это пагроза, тому што згадаем тую ж паваенную хвалю эміграцыі. Я заспеў яшчэ дзяцей той эміграцыі і шмат з імі размаўляў, і яны распавядалі, што іхнія бацькі, якія 45-46 уцяклі на захад, кожны год падымалі кілішак на 25 сакавіка. За што? Каб наступную 25 сакавіка мы сустракалі у вольнай Беларусі. І што? І яны ўжо даўна іх з намі няма, а вольная Беларусь так дагэтуль і не настала. І гэта галоўная пагроза, што так зноў можа старыцца. Вось. Але дай Божа, каб так не здарылася, калі гэта будзе інакш, то тады сапраўды шмат хто паедзе в вольную Беларусь. А ці будзе яна, ну, да прыкладу, яна можа быць будзе вольная, але наколькі гэта будзе Беларусь? Калі вось мы зараз працягнуцца тымі тэмпамі, гэтая русіфікацыя, гэта ўбіванне ў галавы рускага света, які так не добрае месца займае ў галавах сучасных беларусаў.
То, По что моему мы... назиранию, ну, значно перабольшана. Это русский свет. Абсолютно большасць нават зэкаў, такі, ведаеце, таких зычараў, таких звычайных людзей з вёскі вельмі часта, якія там по народному 205 артыкулу весь час туды-сюды, то на волі, туды, то на зону зноў вяртаюцца. Нават яны разумеюць, што на ўсходзе мала чаго добрага нас чакае. Так што гэта ў значнай ступені перабольшана. Іншая справа, што беларусы не хочуць быць ворагамі для расейцаў. Чаго тут больш шчырай братэрскай любові ці проста боязі того, што будзе чарговая вайна, для мяне дагэтуль это загадка, і у меня гатового адказу няма. Але беларусы нацыя партызанаў і заўсёды, ведаеце, хаваюць сваю думку. Адна справа, што мы гаворым, іншая справа, што мы думаем, а яшчэ трэцяя справа, што мы робім. Але вось гэтая нацыя партызанаў у сэнсе схаваць думку, гэта да, тут мы партызаны добрыя, а наколькі мы добрыя партызаны, адстойваючы сваё? Наколькі, на ваш погляд, беларусы гатовыя? Я шмат апошнім часам чую, асабліва ад тых хлопцаў, дзяўчат, якія прайшлі зараз вось ці праходзяць да гэтага часу вайну ва ўкраіне. Яны кажуць, без сілавога сцэнара нам нічога не змяніць. Але наколькі беларусы гатовыя, на ваш погляд, да сілавога сцэнара? Да сілавога сцэнара я лічу, што ніхто на сённяшні дзень сілавы сцэнара не хоча. Але разам з тым, ну, я перасякаўся в тым ліку з вайсковаслужбоўцамі і афіцэрамі там спецслужбаў за мінулыя 4 гады, што правіў у Беларусі. І, в прынцыпе, мой тэзіс, які я закідаў пра тое, што беларуская армія не здольная да абароны, вось, некаторыя з іх это спачатку спрымалі з крыўды вялікай, але пасля прызнавалі, што сапраўды, што беларуская армія ў выпадку, калі пачнецца сілавы сцэнар, то ці іншай форме, беларусы проста масава дезерціруюць, а аўтаматы прыхопяць на памяць. То бок воевать за Лукашенко дакладна не стануць. А за што яшчэ воевать на сённяшні дзень для беларускай арміі не ўвачавідна. Якраз вось гэтыя хлопцы, нашы добраахвотнікі в Украіне, у іх якраз матывацыя значна мацнейшая, чым у беларускай войскай. Таму я лічу, што пры тым, што іх в некалькі разоў, можа, на парадак меней, чым беларускіх вайскоўцаў і вайсковаслужбоўцаў афіцыйных дзяржаўных, мне здаецца, яны іх парвуць просто пры першым жа баявым сутыкненні. Таму што з таго боку няма гатоўнасці праліваць крову, няма гатоўнасці паміраць. Ну і можа быць асабліва у тых, хто не заспеў, як вы, як я, той перыяд, калі можна было вывучаць сапраўдную гісторыю Беларусі, для іх, ну, как бы арыенціраў няма. Дзе вось гэты пантэён герояў, на які можна арыентавацца? Спытаю любога беларуса, вот назаві сапраўдных беларускіх герояў, гістарычных. Ну, от што, безумоўна, адразу назавуць Кастуся Каліноўскага. Не все. Башэрова, я думаю, першую чаргу назовуць. Вось дзе ўжо у нас галоўны пантэён, гэта камуністычны лідар, і гэта тое, што насаджае лукашызм якраз. Ну так, але нават калі улічыць, я, правда, не улічваў, ну да, можа улічыць Машэрава, які ён там ўсё ж такі герой у сэнсе барацьбы. Яшчэ пытанне, але тым не менш, Машэрава, Каліноўскага, добра-добра падумаўшы, хтосьці ўзгадае Касцюшку, яшчэ добра-добра падумаўшы, можа быць, Астрожскага ўзгадаюць. Ну, это уже добра прасунутае. Это уже, да, добра прасунутае, а для пераважнай большасці і так далёка, так шмат, умоўна, шмат не назавуць. А гэта што азначае? Так на каго раўняцца? А што ж мы за нацыя такая? А дзе нашы героі? А ў нас не было. Мы ж вот тихонечка там вот у сваім балотцы, вот у сваім лясочку нясем, крочым па ўсім свеце, прэм некуды, халера ведае куды сваю крыўду, каму яна патрэбная, таксама незразумела. Ну вот наш лёс. Ну, Зміцер, наше пакаленне, узгадайце, як наша в савецкай школе вучылі, што беларусы хто былі? Гэта былі заўсёды сяляне, якіх прыгняталі літоўскія феадалы і польскія паны. І, ведаеце, такую гісторыю сапраўды не хацелася ні вучыць, ні паважаць. Што это за народ? Лузер нейкі такі, да, што весь час яго хтосьці прыгнятаў, весь час нехта захопліваў. Всё ж такі, паглядзіце, нават вось гэты 3 ці 4 гады свабоды, волі, нармальнай гісторыі, ўсё ж такі, што далі, хаця б вярнулі таго ж Каліноўскага і Астрожскага, это ўжо нема. І Скарыну, дарэчы, Скарыну беларусы ж ўсё ж такі ведаюць і назавуць в пераважнай большасці. Ну, я казаў пра герояў, ну, у сэнсе, вот, тых, хто там шаблю там нагала і там чуб на бок і папёрся там змагацца за гонар і годнасць.
Вы маете на увазе вайсковых? Ну ты да, хто может слухайте, нават британцы признаюць, что выбачайце, беларусы як нацыя Біблію выдалі на сваёй нацыянальнай мове раней за брытанцаў, што было б калі б не інакш склаўся гістарычны лёс этого народа, то есть дзе б зараз было не ну понятно, але вось пашлі умоўна кажучы акупанты, а мы вось як культурная нацыя, у нас же скарына, вот першадрукар наш герой, мы пасядзім тихонечко вот там вот бульбу варым і кніжку чытаем, а вот яно неяк само рассмокчыцца гэтая акупацыя. Ну хто думаў інакш, што і загінуў, пачынаючы з паўстаннем яшчэ 19 стагоддзя, да? То есть хто гатовы быў змагацца, а ты хто ну правильно, зараз мы хітрэйшы, разумнейшы, ціхенька сабе камень за пазухай трымалі, думку сваю і чыталі там скарыну, ты засталіся ў жывых сёння, мы іх нашчадкі. Правильно, вы зараз дагаворыцеся да таго, што як сказаў Латышонак, заўчасна было паўстанне Каліноўскага. Ну, што было паўставаць супраць такой расійскай імперыі? Чым скончылася? Траціна на шыбеніцу, траціна ў Сібір, траціна сказалі: ой, якая Беларусь, мы палякі, мы вообще тут вот мимо праходзілі. Всё? А вот не паўсталі бы, былі б жывыя. Але што б мелі? Гэта думка, якая яшчэ ў 19 стагоддзі гучала досыць. Ну, безумоўна, гучалі. Але вот калі гэтым арыентавацца, так мы тады ўвогуле ні на што арыентавацца ў гісторыі не маглі бы. Можа быть і так, можа і так бы было. Ну, паўстанне сапраўды 63-65 гадоў было крышачку не ў той геапалітычнай рэаліі, гаворачы сучаснай мове, якая б спрыяла ягонаму поспеху. Таксама як зрэшты паўстанне 30-31. Разлічвалі на адно, атрымалася зусім іншае. Ну, бывае. Бывае, і пачатак салідарнасці таксама быў заўчасны, але калі не паўставаць, то шанса не будзе, ці як? Ці ўсё ж таки дачакаемся? Ну 3 стагоддзі чакалі, яшчэ пачакаем. В 918 годзе мы паспяшаліся, паглядзіце, мы калі незалежнасць абвесцілі 25 сакавіка 18, так? А палякі калі абвесцілі? В лістападзе таго ж года. І ў выніку Польша захавалася як дзяржава, а мы, паколькі выбралі не тых саюзнікаў, мы не захаваліся. Вось і все. То есть это все пытанне яшчэ не толькі ацэнкі, гэта яшчэ пытанне правільнасці выбора саюзнікаў, і гэта просто сапраўды тая праца над памылкамі, які яшчэ раз падкрэслююць, нам трэба рабіць, уважліва вывучаць гісторыю, уважліва вывучаць першую чаргу памылкі, які прывялі да таго, што дзе мы зараз знаходзімся. Ну пакуль мы вывучаем толькі памылкі. Ну, слухайте, як той казаў, што разумны вучацца на чужых памылках, а дурні сваіх. Ну, галоўнае, каб как бы былі не толькі памылкі, але нейкія перамогі, а тут вот как-то вот пераважна маральныя перамогі. Шчыра кажучы, ад маральных перамогаў яшчэ гадоў 25 таму стаміўся. Вот, і я про тое ж, вот, калі ўсё ж таки перамогі будуць рэальныя. І давайте вот звернемся яшчэ, я ізноўку да пачатку размовы, дзе вы казалі про тое, што ну людзі, можа быть, з рознымі каштоўнасцямі, але якія прымаюць вот тое, што беларускасць. Я прыгадываю 20 год, прыгадываю вот этыя маршы, прычым не на цэнтральных, а вот умоўна кажучы, дзе-нибудь на раёне, дваровыя там маршы, там ці вот у нас там былі на Малінаўцы. Вот. І гісторыя, калі я падыходжу, прыйшоў туды да людзей, пытаюся, чаго вы прыйшлі сюды? Што вас сюды прывяло? Вот. І усе яны, вот 3 чалавекі побач стаяць, усе яны стаяць бел-чырвона-белымі сцягамі. Вот. І адзін кажа, што я супраць Лукашэнкі, но я за Расію, за Пуціна. Другі кажа, я супраць Лукашэнкі, я за незалежную Беларусь, но не прыставай ко мне со сваім беларускім языком. Ну і трэці, там, я супраць Лукашэнкі, я за незалежную Беларусь, я за нацыянальную, за беларускую Беларусь. І я кажу, ну якую мы, вот умоўна кажучы, вось у нас муры рухнулі, рэжыма няма, у нас ёсць магчымасць будаваць тое, што мы хочам пабудаваць у сваёй краіне. Што мы пабудуем, калі у нас вось такія розныя накірункі, погляды, ідэалогіі, думкі і ўсё астатняе. Але слухаючы вас, так разумею, гэта не страшна. Ну, наконт муроў рухнулі, вы мне нагадалі, што яшчэ калі в 20-м годзе той, хто запрапанаваў эту песню, перад выбарчую песню, відаць, не даслухаў до конца, таму што песня вельмі кепска сканчалася. Тое, што вы атрымалі выніку, так. Можна слухаць, а можна чуць, да, тут рознае. Думак, это абсолютно нармальная з'ява, і зноў-такі мой амерыканскі досвед это гаворыць, што, ведаеце, такая вельмі амерыканская пасловіца, давайте мы згадзімся на тым, што мы не згаджаемся. Let we agree that we disagree. Да. І гэта вельмі, так ведаць, такая вельмі народная мудрасць. То есть мы не можем быть во всім аднолькавыя. То есть у кожнага свой погляд на свет, свой досвед і свае палітычныя перакананні в тым ліку. Што адбылося ў 20-м годзе?
гэта адбылося фармаванне кааліцыі супраць. То есть коалиция супраць в таких ситуациях формуется моментально, и она объединовывает, потому что есть объект, супраць якого все объединовываются. И когда уже сгадывать про гэтые марши, то меня это здивило, ведаеце, нават іншае. Мы тады з жонкай набылі дом на Мядзельскім раёне, і я, мінімум 3-4 разы на тыдзень ездзіў з Мядзеля, з Нарача дакладна на Менск, і вяртаўся назад, дзесьці так в прыцемках 6-7 вечара, калі ўжо сонца так седала. І ведаеце, я ездзіў 3 рознымі маршрутамі, і на всіх 3 маршрутах кожнай вёсцы стаялі людзі з чырвона-белымі сцягамі. І машыны іх віталі. Вось. І другое, што мне вельмі тады рэзанула таксама вока, калі мяне закрылі тады на 10 сутак Мядзелі, такі, ведаеце, абсалютна такі бухарык. То есть, алкаш, якого таксама пасадзілі там за то, што он там жонкі па мордзе даў, ці што там пасадзілі таксама на 10 сутак. І мы сидзім, абмяркоўваем все это падзеем, кажа: кажа, я на сельсавеце таксама сцяг памяняў. Кажу: на якім сельсавеце? На нашым сельсавеце. А які ты памяняў? Які? Чырвона-зялёны, а чорна-белы. То есть, калі нават алкаголікі на такое спадобіліся, гэта сапраўды быў рэальны зрух, і калі хтосьці гаворыць, што беларусы ні на што не здольныя, я кажу: згадайце 20-й год. Атмасфера вось этого 20-го года мне вельмі нагадала, ведаеце, што вось эту салідарнасць, якой славіцца амерыканскае грамадства. Калі я перажыў ураган в Нью-Йорку в 2012 годзе, і я памятаю, як людзі адзін аднаму дапамагалі, літаральна. Там каму што, каму паесці трэба, каму там мабільнік зарадзіць, каго там машынай падвесці, дзеліліся всім апошнім. І вось такая сама атмасфера была ў 20-м годзе. Гэта вось тое, з чаго баіцца больш за ўсё Лукашенко. Недарэмна гаворыць, што 20-й год мы не дадзім паўтарыць, і недарэмна на расколавае грамадства менавіта дзеліць на адзінкі, таму што каб раздзеліць грамадства на адзінкі, кожную адзінку запужаць, тады вось эта салідарнасць не атрымліваецца. Але калі толькі вось гэты фактар знікне, то вось гэты саюз супраць яго, супраць лукашызма выбудуецца вельмі хутка зноў. І куды гэта все прывядзе? Пажывем, паглядзім, там цікавена будзе назіраць, куды далей гісторыя пакоціцца. Я вам таксама раскажу такую гісторыю, не гісторыю. Тут я яе падзялю, бо хачу ваш каментар, і прычым у розных іпастасях, каб спачатку мне як Зянкович адвакат выказаў сваё меркаванне, потым, можа быць, як грамадзянін, як палітычны актар. Мы у 22-м годзе ўжо пачалася вось гэтая вялікая вайна ва ўкраіне, размаўлялі, перазапісывалі, перафармулёўвалі на бачанне нацыянальнай ідэі з Альгердам Бахарэвічам тут у гэтай студыі. І я ему кажу: Альгерд, вот уяві сабе, все-таки нашыя мары спраўдзіліся, і рэжыма няма, і мы можам вярнуцца ў Беларусь. І мы, атрымліваецца, зараз падзеленае грамадства, падзеленае на тых, хто біў, і на тых, каго білі. Як мы здолеем аб'яднаць гэтыя дзве падзеленыя часткі. І Альгерд мне кажа, што это ерунда. Гэта не самы страшны падзел, з гэтым мы справімся вельмі лёгка. У каго рукі ў крыві, той пойдзе ў турму, у каго крыві няма, але ёсць нейкія там ўсё-такі злачынствы ці па правіннасці, да той пойдзе пад суд, пад люстрацыю, гэтак далей разбяромся. Я тут спыняю, бо працяг ёсць у гэтай нашай размовы з ім, але ваше бачанне як адваката. Вот так вот просто возьмем і разбяромся, вот так вот, як бачыцца слаўнаму пісьменніку Бахарэвічу. Ведаеце, мы гэта абмяркоўвалі яшчэ на наших тых слынных зумах той камандай, якую пасля назвалі змоўшчыкамі, так? І гэтае пытанне таксама тады паўставала: а што рабіць вось з тым, што Беларусь, па сутнасці, ўжо тады на канец 20-го, пачатак 21-го года былі падзелены на тых, хто і тых каго. І мы тады выпрацавалі такі сцэнарый, лічу, што не найгоршы, што там 5, 10, можа 20 чалавек павінны взяць на сябе віну всіх астатніх. Тое, што адбылося пасля 45-го года в Нямецчыне, то есть калі адбыўся Нюрнбергскі працэс. Па сутнасці асудзілі колькі там 13 чалавек, па-моему, так, калі не памыляюся. Вось, і асудзілі у гэтай іпастасі всю краіну. То есть яны взяли на сябе віну всіх астатніх. А все астатнія просто павінны, асабліва тых, хто пераследаваў, павінны за это зрабіць сабе выснову. І мне здаецца, што гэта рэальны шанец для прымірэння, таму што калі вы ўжо мяне пытаецеся як адваката, як я тады скажу, як амерыканскі адвакат, не ва ўсіх выпадках крымінальныя абвінавачванні выдвигаюцца нават тады, калі ёсць падстава. То есть амерыканская прокуратура мае вельмі шырокія паўнамоцтвы,
нават маючы доказы, маючы судовую перспектыву, яна не абавязана падаваць дакументы в суд. Гэта заўсёды палітычна, не заўсёды, але вельмі часта это палітычнае рашэнне. Мэтазгодна ці не мэтазгодна, чаго мы даб'емся? Мы можам асудзіць там, не веду, некалькі десяткаў тысячаў чалавек, і што мы атрымаемся? Мы атрымаем тое самае, толькі наадварот. Будзе хваля міграцыя, толькі супрацьлеглы бок. Я не думаю, што это добры сцэнарый. Мне здаецца, што сапраўды сцэнар так званых козлоў адпушчэння гэта неблагі сцэнар для краіны. Добра, тады працягнем. Я кажу, Альгерд, так а што ж таки больш страшнае, чым вось гэты падзел? Он кажа, іншы падзел. Падзел на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся. Как бы весна 22-го года. Я кажу, слухай, ну які гэта падзел? Вот гэтыя думкі пра тых, хто з'ехаў, хто застаўся, яшчэ, як кажуць, не сталі мейнстрымам. Я кажу, мы ж усе ў прынцыпе, ну как бы не тое, што можа быць каштоўнасці, але ў нас аднолькавыя думкі наконт злачынстваў гэтага рэжыма, наконт таго, як нам трэба далей жыць, быць, што рабіць і гэтак далей. Ну мы зараз, да, хтосьці застаўся, хтосьці з'ехаў вымушана, але ж ўсё, мы вернемся і аб'яднаемся вельмі хутка. Ён кажа, не, паглядзі, і чым далей, тым больш гэта будзе назірацца, таму што мы мяняемся. Тыя, хто застаўся, мяняецца пад ціскам рэпрэсій, страха, немагчымасці рабіць, гаварыць тое, што ты хочаш свабодна. Змены ідуць у гэтым накірунку. Тут мы таксама змяняемся, але пад ціскам свабоды, магчымасці гаварыць і рабіць тое, што хочаш, пад ціскам праблемаў эміграцыі. Бо тут не... Самае галоўнае, мы расцем як асобы. Да, тых, хто застаўся там. Але мы мяняемся, мы разыходзімся, і чым далей, тым больш вось гэтыя разыходжанні, наколькі магчыма, што ў пэўны час, што мы вот так вот такія ўжо розныя, раз і аб'яднаемся. Вось гэта, кажа, больш мяне непакоіць. Як вам падаецца? Тут я не ведаю, як грамадзяніну, як чалавеку, ўсё ж таки, і як чалавеку з вялікім досведам ўжо ўсё ж таки жыцця в эміграцыі. Праўда ёсць і як выйсці? Я бы сказал, што менавіта такі жорсткі падзел на тых, хто з'ехаў і тых, хто не з'ехаў, я яго адчуваў хутчэй да 20-го года, да вось гэтых падзеяў і да гэтай масавай міграцыі, таму што тады рэальна гэта можа мяне не агучвалі в вочы, саромеліся это гаварыць в вочы, але за плечыма я так адчуваў, што пра мяне гаворыць, што вось здраднік, он з'ехаў, он не вытрымаў, здаўся. Уцёк, да? Уцёк, да. А сёння тое, пра што я гаварыў тады, сталася мейнстрымам, што называецца сёння, а хто не уцёк? Ты, хто смелыя не уцеклі толькі, ну так яны іх па адным зараз адлавліваюць і саджаюць в турму, то есть, ну окей, два варыянты, або в турму, або туды. Вось, што датычыць менавіта еднасці грамадства, я не бачу вялікай праблемы ў тым, што падзел на тых, хто з'ехаў, хто не з'ехаў. Ёсць праблема доступа да дзяржаўных пасадаў, таму што мы, з'ехаўшы за мяжу, яшчэ раз хочу падкрэсліць, мы рэальна расцем. А там, это, ведаеце, як такі запаведнік Савецкага Саюза, прычым такое ўражанне, што там ідзе рух супрацьлеглы бок, все больш і больш бок саўка. І мне згадваецца мой начальнік атрада в турме номер 4 в Магілёве, які неяк выклікаў мяне да сябе ў кабінет і пачаў гаварыць, што мы, вось вы такія, вось вы там за мяжу з'ехалі, вы здраднікі, вось вы прыедзеце сюды, вы не павінны ввогуле мець права голаса, вось вы не павінны вырашаць, вы не павінны займаць ніякія пасады. Я его спытаўся, гэта чаму? Таму што у нас кампетэнцыя больше. Вы што, баіцеся нашай кампетэнцыі? Так правильно баіцеся. У нас реально кампетэнцыя большая. І калі вы не хочаце нас не слухаць і не хочаце нас чуць, ну, па-першае, вы дзеліце грамадства, і калі ўжо пра тое пайшло, то вы дзеліце на лепшых і на горшых, прычым лепшымі чамусьці лічыце сябе. Вось. А па-другое, гэта прамышлях да грамадзянскай вайны. Таму што калі вы не хочаце нас чуць мірна, ну, прабачце, хлопцы, але ў нас таксама ёсць хлопцы, якія маюць баявы досвед. Тады пытанне будзе вырашацца праз сілу. Тое, што выпадку нашага з вами вяртання в Беларусь ім прыйдзецца пасунуцца і выдзеліць нам таксама месца пад сонцам, гэта безумоўна. Але гэта якраз, мне здаецца, той выпадак, калі ад гэтага выйграюць все. Гэта той штуршок, які дасць магчымасць краіне развівацца, таму што прынясе новыя кампетэнцыі, прынясе новыя грошы, не ў апошнюю чаргу, прынясе новыя ідэі, і ў выніку можа на першым этапе згубяць узеты, умоўна кажучы, менты, да?
Але ў канечным выпадку выйграе все грамадства і яны в тым ліку узровень жыцця вырасці значна хутчэй, тому что яшчэ раз скажу, что гэтых кампетэнцый у Беларусі не мае, взять их няма адкуль, тому что сёння там правяць людзі, якія нікуды за межы Беларусі, а вельмі часто за межы сваёй области не выязджалі, з вельмі вузкім светапоглядам і з вельмі кепскай, вельмі неякаснай адукацыяй, якую зараз там даюць ім. І самае горшае, что на першым месцы там знаходзяцца сілавікі, якія що яны умеюць? Махаць дубінкай і падлічваць колькасць туалетных папер, якую вязня аднаму положена. І гэтаму 5 гадоў вучыліся. Гэта не тыя веды, які патрэбны для кіравання краінай. Але вось уявім сабе, што ёсць гэтая магчымасць вярнуцца, пачаць нейкія змены. Ваше бачанне, якой вам бачыцца Беларусь вашай мары? Беларусь маёй мары. Ведаеце, мне вельмі падабаецца амерыканскі тэрмін мерытакратыя. Гэта ўлада лепшых. І мне здаецца, што тое грамадства будзе паспяховае, якое эфектыўна выбудуе сістэму мерытакратыі. То бок гэта павінна быць менавіта кампетэнцыя не палітычных дасягненняў, не пагонаў, не нейкіх узнагародаў. Гэта павінна быць кампетэнцыя ідэяў і кампетэнцыя і спаборніцтва кампетэнцыяў. Хто лепшы, той павінен вырашаць лёсы краіны. Ад гэтага народу толькі выйграюць. І мне здаецца, што калі Беларусь рушыць у гэты бок, і мы нарэшце адыдзем ад нашага любімага кумаўства, зямляцтва, сяброўства, гэта з майго мурашніка, гэта не з майго мурашніка, а будзем ацэньваць людзей першага чаргу па кампетэнцыях, ад гэтага мы все толькі выйграем выніку. А што нам рабіць вось з тым, што ну как бы застаецца, можа дзесьці нават і ў нас у меншай там ці ў большай ступені, але тым не менш. Я размаўляў ось можа з год таму са Светланай Алексіевіч і кажу, вот вы ставілі раней самай такой дрэннай рысай і казалі пра тое, што беларусы ніяк не могуць выціснуць сябе чырвонага чалавека. Выціснулі? Не, кажа яна, а кажа, больш страшна, што да гэтага чырвонага чалавека яшчэ дадаўся і чырвона-зялёны. Як вот у дадатак да гэтага камуністычнага, не пазбаўленага, не выціснутага мінулага некага бачання, там, ментальнасці і ўсё астатняе, яшчэ і лукашызму выціснуць сябе. Я пра нацыю кажу, не пра нас там. Можа, я скажу банальную рэч, але каб выціснуць з этого савецкага чалавека, трэба пачаць з пабудовы справядлівага грамадства, якое будуецца на прынцыпах элементарнай справядлівасці. А з чаго пачынаецца справядлівасць? З павагі да прыватнай уласнасці. І я лічу, што адно з ключавых пытанняў, якое перад намі паўстане рана ці позна, нам прыйдзецца яго вырашаць, гэта пытанне рэстытуцыі уласнасці. І гэта датычыць не толькі тых, хто з'ехаў у 22-м годзе, у каго аджалі там маёмасць, а гэта, выбачайце, тычыцца і тых, у каго і пасля 45-га аджалі маёмасць. І, можа быць, нават пасля 1865-га аджалі маёмасць. І нам трэба будзе выбудоўваць сістэму вяртання ўласнасці. Таму што без павагі да прыватнай уласнасці, дакладней, мы не выбудуем павагу да прыватнай уласнасці, пакуль мы не пачнем яе шанаваць вось на такім узроўні. І без гэтага няма не будзе справядлівасці. І без гэтага мы сапраўды застанемся савецкімі людзьмі, таму што адбылося в 45-18 годзе, гэта все ўсіх забралі, всіх загналі ў калгасы і пачалі выбудоўваць нового савецкага чалавека. Вось мы яго і маем. І разбураць яго трэба таксама паслядоўна, з самого пачатку, з фундамента, з таго, што людзей забралі ўласнасць і вяртаць людзям уласнасць. Гэта будзе вельмі балюча, гэта будзе вельмі крыўдна, таму што тая ж Польша праходзіла праз рэстытуцыю ўласнасці. І былі пацярпелыя, былі тых, хто выйгралі ад гэтага, безумоўна. Але без гэтага не атрымалася разлічыць все гады камунізма. Без гэтага не атрымалася разлічыць тых, хто аддзяліць тых, хто рабаваў, а тых, у каго рабавалі. І савецкага чалавека трэба разбураць менавіта на гэтым фундаменте. Я так лічу. Можа, я памыляюся, але я готовы дыскутаваць і готовы выказваць аргументы свае. Это вот у вас, у амерыканцаў, так бы мовіць. Чамусьці мне менавіта вот гэтую тэму, як нацыянальную ідэю, прыватная уласнасць вельмі даказывала і прафесарка Флорыдскага універсітэта Паліна Прысмакова. Ну, мы з Палінай вельмі шмат перасякаліся, абмяркоўвалі в тым ліку гэтай тэмы. Таму не здзіўляюся, што супадаюць думкі так. То бок фармаваць, ну, фактычна ўсё, у тым ліку і нацыянальную ідэю трэба найперш на падмурку прыватнай уласнасці. На падмурку справядлівасці. І для беларусаў, калі зноў-такі паглядзець дадзеных сацыялагічных пытанняў,
справядлівасць з'яўляецца каштоўнасці. Яна не настолькі шырока распаўсюджана, як ідэя нацыянальнай незалежнасці, але таксама займае верхнія радкі, прычым в апытаннях з абодвух бакоў барыкадаў, і для тых, і для другіх. А асновай справядлівасці з'яўляецца прыватная ўласнасць. Калі няма павагі да прыватнай уласнасці, то пра якую мы ўвогуле справядлівасць гаворым? Калі можна прыйсці і забраць, то дзе тут справядлівасць? Ідзі мы з чаго пачынаць? І ведаеце, гэта асабліва ўражвае, калі вось я рыхтаваўся да адвакацкага экзамена, калі вывучаў гэта земельнае права амерыканскае, да? Вось што адчуваецца, што сама структура яна настолькі старажытная, настолькі глыбокая і настолькі глыбока укаранёная в культуры, што ні ў кого з людзей нават думкі не ўзнікае, што прыватную ўласнасць можна парушыць. Можа, таму Амерыка і перамагла Савецкі Саюз, таму што она будавалася на фундаменце справядлівасці, а не на фундаменце сацыяльнай так званай справядлівасці. Ну і на завяршэнне, па-першае, коротка, ўсё ж таки рэжым у новай Беларусі ці Беларусі нашай мары, гэта які палітычны рэжым? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, Вялікае княства літоўскае 2.0? З майго пункту гледжання не так прынцыпова, якая менавіта будзе форма кіравання, і нават ці это будзе рэспубліка ці монархія, хай чорт бярэ хоць монархію, так? Галоўнае гэта, каб былі справядлівыя аднолькавыя правілы гульні для ўсіх. Таму што з гэтага пачынаецца то, што мы называем дэмакратыяй на сённяшні дзень. Гэта аднолькавыя правілы гульні для ўсіх. А як это будзем? Ведаеце, ёсць такое паданне амерыканскае. По-моему, гэта быў Франклін, што яго спытала аднойчы жанчына, якую он сустрэў на вуліцы: спадар Франклін, якую сістэму вы нам пакінеце пасля таго, як сыдзеце? І он адказаў: рэспубліку, мадам, пры умове, што вы здолеце яе захаваць. Вот бачыце, на вуліцы сустрэлі прэзідэнта, Так. і спыталі. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Дзяржаўна адна, безумоўна. Але мовы нацыянальных меншасцяў павінны быць все роўна і павінны мець права развівацца. Ну, адна, але якая? Якая можа быць дзяржаўная мова в Беларусі? Ну, знаете ли, все можно. Не все так однозначно, як сёння любіць. Варыянт. Нацыянальная ідэя ад Юрася Зянковіча гучыць як? Нацыянальная ідэя — справядлівасць і нацыянальнай каштоўнасці. Справядлівасць і нацыянальныя каштоўнасці. Не па французскім лекале, не свабода, роўнасць, братэрства, толькі два тэрміны, але вельмі важныя. Справядлівасць, нацыянальныя каштоўнасці. Нацыянальная ідэя ад Юрася Зянковіча. Дзякуй вялікі. Гэтая кніжка, дзякуй вам у якасці удзячнасці і падарунку за выдатную размову і выдатную нацыянальную ідэю. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Жыве вечна.